Я адразу скажу, што ёсць блытаніна тэрмінаў паміж спектаклямі кепскімі і спектаклямі, якія вам не падабаюцца. Мне здаецца, ўсё ж такі падабацца і не падабацца могуць самыя розныя спектаклі. Кепскімі спектаклямі ў строгім сэнсе мы прызнаем тыя спектаклі, дзе парушана цэльнасць мастацкага вобразу, дзе адзін з элементаў спектакля, ці драматургія, ці некае рэжысёрскае рашэнне, музыка, афармленне, акцёрская гульня, яны з'яўляюцца такой нізкай якасці. Такое бывае, і гэта можа вельмі сапраўды перашкаджаць атрымліванню асалоды ад знаходжання на спектаклі. І напомню, што гэтым ёсць асноўная мэта мастацтва. Калі вы знаходзіцеся ў тэатры і вы не атрымліваеце асалоду, значыць, нешта ідзе не так. Калі ўсё ж такі мы разбіраем менавіта гэты момант і мы аб'ектыўна можам прызнаць спектакль кепскім, па-першае, з пункту гледжання нейкай этыкі ўзаемадзеяння мастака і гледача, я асабіста лічу, што гэта вельмі справядліва, калі глядач мае права не даседжваць да канца кепскага спектакля. Але тут ёсць вельмі важная акалічнасць. Таксама ўнутры гэтай этыкі ўзаемадзеяння гледача і спектакля, гледача і выканаўцаў, мне здаецца вельмі неправільным, калі глядач перашкаджае працы выканаўцаў. Таму гэта вельмі цяжка загадаць заўчасна, ці трапіце вы на кепскі спектакль ці не. Але ў выпадку, калі так супала, што вы знаходзіцеся збоку, і вы адразу зразумелі, што спектакль не ваш, што нейкія хібы гэтага спектакля вам перашкаджаюць, то ціха, не перашкаджаючы ні сваім суседзям, ні акцёрам, вы можаце сысці. Другая важная акалічнасць, якая тычыцца тэатра як эстэтычнага феномена, тэатральнае мастацтва сінтэтычнае. Это значыць, што яно складаецца з самых розных элементаў. І, як правіла, калі мы кажам пра тое, што спектакль кепскі, то хібы тычацца нейкіх пэўных элементаў гэтага спектакля. Умоўна кажучы, з акцёрскага ансамбля можа выпадаць 1, 2 ці 3 акцёра. Але вельмі рэдкі выпадак у гісторыі тэатра, калі абсалютна ўвесь ансамбль акцёрскі, ён грае кепска, непрафесійна. Ці тое ж тычыцца, напрыклад, гэта можа быць добрая п'еса, але там з кепскай трактоўкай, гэта можа быць нейкая нядбайная сцэнаграфія, нейкая назойлівая музыка. Я паўтаруся, сінтэтычнасць тэатральнага мастацтва, яна мае тую акалічнасць, што, як правіла, кепскім з'яўляецца 1, 2 ці 3 элементы, але звычайна заўсёды ёсць нешта добрае. У тым ліку ў гэтым ёсць такая прычына знакамітага выслоўя Йогана Вольфганга Гёте, які казаў пра тое, што кепскую кніжку ён ніколі не будзе чытаць, але кепскі спектакль заўсёды варта паглядзець. Таму што, па-першае, кепскі спектакль не бывае цалкам кепскі, і там ёсць на што звярнуць увагу. Як правіла, на нейкага добрага выканаўца. Ці можна любавацца сцэнаграфіяй, ці можна знайсці нешта добрае там у драматургіі і ўяўляць, як гэта можна іншым чынам зрабіць. Такім чынам мы робім такі прыём, калі вы ўжо не можаце сысці з спектакля, то паспрабаваць знайсці ў ім нешта добрае і сачыць менавіта за гэтым.
напрыклад, заўзець за нейкага добрага персанажа, за нейкага добрага выканаўца і там зычыць яму, што ён все ж таки выцягне гэтую пастаноўку. Такой спосаб глядзець кепскі спектакль, навошта гэта ўвогуле рабіць, дзеля абмеркавання. Спектакль не сканчваецца з апладысментамі. Па сутнасці ён працягвае сваё адносна самастойнае жыццё у нашых перажываннях, у нашых успамінах. І вы здзівіцеся, што тыя негатыўныя ўражанні, якія вы атрымалі падчас прагляду спектакля, яны з часам, пасля пэўнага часу у вашых успамінах, у гэтым ёсць асаблівасць нашай свядомасці. Яны могуць успомніцца і адгукнуцца нейкімі новымі нечаканымі ідэямі, нейкімі знаходжаннямі. Памяць мае такую ўласцівасць, яна згладжвае там негатывы і адкрывае нешта новае. Памяць любіць там блытаць і супастаўляць розныя факты. І вы, па сутнасці, тое, чым мы займаемся ў тэатры, мы атрымліваем, мы ўзбагачаем, мы даем такую матэрыял для нашых успамінаў, для нашай памяці, для нашай эмацыйнай памяці, для далейшай працы. І гэтым тэатр якасна адрозніваецца ад іншых твораў мастацтваў. Ён уздзейнічае адразу на ўсе нашы пачуцці, ён узбагачае нас усімі момантамі. З усіх відаў мастацтва тэатр больш за ўсё падобны да жыцця. І тыя эмоцыі, якія вы атрымалі падчас гэтага прагляду, падчас гэтых негатыўных момантаў, яны застануцца вам на карысць.